Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Пятніца, блізка да 12 па беларускім часе. А гэта значыць, Александр Кнырович, блогер у студыі Еўрарадыё. Прывітанне, Александр. Прывітанне, Павел. Прывітанне, паважаныя гледачы. Ну што ж, гэта значыць, што сёння, як звычайна, будзем разбірацца з важнымі тэмамі ў эканоміцы і ў палітыцы Беларусі і свету. Будзем чытаць вашы каментары ў чаце трансляцыі. Гэта жывы эфір, ёсць чат трансляцыі, таму, калі ласка, не саромцеся пісаць каментары, але, канешне, просім вас... Трымайце сябе. Да, трымайце ў руках, заставацца у межах прыстойнага, каштоўныя заўвагі агучым, каштоўныя пытанні зададзім. Все гэта мы чытаем. Ну што, Александр, нагадаю, яшчэ пакуль слухачы і гледачы збіраюцца, пра канцэпцыю нашага стрыма. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца «Кнырович». Кожны тыдзень там выходзіць 1-2 відоса, прысвечаных нейкай з'яве ў Беларусі. Звычайна, ну і, канешне, у рэгіянальным кантэксце, а можа быць і ў сусветным, а мы тут збіраемся і, як цукерачку, разгортваем гэтае відэа і адказваем на ваши пытанні. Што было у вас на канале, Александр, на гэтым тыдні і што будзе? Бо я так разумею, адно з відэа выйдзе наўпрост сёння. Так. Ну, вы бачыце, як гэта скульптуру мыслитель па-расейску, да, Радена. Я вось такі, як Раден. Гэта я намагаюся вспомніць, якое ж відео выйдзе не сёння, дзякуй Богу, але яшчэ одно відео выйдзе ў нядзелю. І будзе тыдзень, на якім будзе 3 адразу відосы. Йохоў, рухаемся ў бок Чым звязаная такая прадуктыўнасць, Александр? З тым, што я ўсё ж таки збіраюся трохі адпачыць у верасні. Ведаеце, у меня так зненацку некаторыя планы з'явіліся, і я жадаў зрабіць больш перед тым, як паеду все ж таки у теплую край, где доброе вино. Буду слать фоточки Еврорадио. Вось, так вось тому как бы... Бесите, Александр. Часом просто бесите. Ну ладно. Не только вас, Павел, не только вас, ведаете, и апошнім часом что все больше и больше народа. Ну, добра, я призвычаюся, тому гэта не цікава. Першы відос, які выйшаў, і он, конечно, был присвечаны тому даследаванню апытанкі, якую зрабіў Цэнтр новых ідэй, 29 экспертаў наконт таго, калі адбудзецца беларускі транзіт улады і хто прыйдзе да ўлады пасля Лукашэнкі. Давайте сфармулюем гэта так. Так, пасля Лукашэнкі, таму што, канешне, як заўжды, даследаванні ніхто не чытае апытанкі, а вось я чытаю, нягледзячы на тое, што ў часе рэфарматараў пішуць, што ніхто не чытаў, я чытаў. Вось. Як заўжды, такая канцэпцыя рэформ чытаю, ну, няма мне чаго рабіць, я чытаю ўсё, што пішуць. Шмат вольнага часу. Шмат, так. І вось, гэта было вельмі цікавае даследаванне. Ключавыя лічбы там былі такія. 29 экспертаў пытаных лічаць, што шанец прыйсці да ўлады з сённяшнім дэмакратычным колам у Беларусі пасля Лукашэнкі 0. Нема ніводнага эксперта з 29, які бы лічыў, што... Это 100%. Это не 29 адсоткаў экспертаў. Я просто хочу... Так. Раз у вас есть... Это просто 100%. Это означает, што яно есть і у нашых гледачэй. Так, 100% экспертаў лічаць, што ніякіх шансаў ні ў Ціханаўскага, ні ў Латушка, ні ў іншых прыйсці да ўлады Беларусі няма ўвогуле. Адразу пасля Лукашэнкі. Адразу пасля Лукашэнкі. Гэта меркаванне экспертаў. 10% шансаў яны даюць на тое, што прыйдзе некая новая палітычная сіла, якая будзе ў Беларусі, якая прыйдзе да ўлады, гэта толькі 10% шансаў. Прямо новая. Ну, новая. Яшчэ якой няма. Не Олег Гайдукевич, не Ганна Канапацкая, прости господи. Предложите. Я уже не памятаю, кто там. Татьяна Короткевич, Андрей Дмитриев. Не, ну было тут казак. Новые. Окей. 10%. Ну, але ж галоўнае пытанне там якія? Таму што, мы разумеем, што сапраўды нейкія сцэнары, тренды кажуць аб гэтым. Галоўнае пытанне там такое, што гэта будзе номенклатурная перадача ўлады, і ці гэта будзе перадача ўлады ад Лукашэнкі да яго сям'і, такая сямейная перадача ўлады, ці яна будзе такая транзіт да нейкіх лукашэнкаўскіх сённяшніх чыноўнікаў, але грамадзянскіх чыноўнікаў, ці гэта будуць сілавікі. І вось 3 варыянты. Бок у нас Качанова, Карпенкоў і
Якого Лукашенко выбираете? Якого Лукашенко выбираете? Якого Лукашенко вы берете? Чего вы? Слухайте, ну вот глядзіце, калі два першыя на К, да, то і трэцяга, в прынцыпе, трэба браць, атрымліваецца на К. То бок Миколай. Коля. Да. Ну, але ён нават па той канстытуцыі, якая цяпер дзейнічае, ён усё ж таки не можа прэтэндаваць. Ну, мы паразмаўляем. Хаця это гледзячы, колькі яшчэ пражыве Лукашенко. Да. Ну, сапраўды, Павел слушна заўважыў, што ККК-3К. Як Касцюгова, Кравцова, Кнырович. Так вось, как бы там таксама 3К. Была б добрая партыя. Так вось, і вось хто з іх больш цікава, і, канешне, найбольшы адсотак эксперты аддаюць да номенклатуры, то бок да Качанавай. Умоўна Качанавай. Там прыкладна 42%. Такая верагоднасць. Значна меншая верагоднасць, я не памятаю дакладна, але трохі больш за 20% у нехта з сям'і, і да сілавікоў толькі, напэўна, 17%. То бок такое агульнае меркаванне экспертаў у тым, што наступным прэзідэнтам Беларусі пасля смерці Лукашенко будзе нехта кшталту Качанавай, Крутога, Турчына, Сергеенко. Слухайте, ну вот и атрымліваецца, ну ладно, Латушка, Тихановская, там Бабарыка, Колесникова не прыйдуць да ўлады адразу пасля. Ну, але вот там, як бы ў сярэдняй перспектыве пазней, яны могуць, то бок, скарэктаваць свае праграмы зараз і ўжо думаць там на праз аднаго. Ну, думаць яны праз два. Думаць ім ніхто не забараняе. Вот я, дарэчы, хацеў перакінуць такім чынам мосцік да абмеркавання Сергея Тихановскага, хаця яшчэ рана. Вось, я хацеў бы у нашым стрыме абмеркаваць такую рэч. Вот як палітыку сённяшняму трэба сябе паводзіць і што яму трэба рабіць, каб не як бы вносіць смуту, да, а все ж таки працаваць неяк на канструктыў, каб не сварыцца з усімі навокал, да? Каб не абвяшчаць Сережа, молодец, войну медыям, да, там всем подряд давайте пообвяшчаем, да, вот, все мосты давайте сожжем, як бы, а далей што? А каб, ну, все ж таки працаваць на нейкія агульныя мэты, а агульныя мэты у нас ёсць, чамусьці людзі іх часам забываюцца, як бы праз нейкія крыўды свае меркантыльныя, я не ведаю, там разборкі, вот Тихановскі з Такарчук, ці Такарчук з Тихановскім разбіраецца, я ўжо не магу там зразумець, я таксама не ўсё. Зараз медыйны вес Такарчук значна больше, чым Тихановскага. Ну, але ён стараецца, як бы стараецца, набірае. Вось, і малады палітык. І вот тут вернуся да таго, пра што вы казалі. Ну так атрымліваецца, трэба ўжо не з Лукашэнкам размаўляць. Як все, пасля Лукашэнкі па меркаванні 29 экспертаў ніхто з іх з цяперашніх беларускіх палітыкаў у выгнанні да ўлады не прыйдзе. Трэба размаўляць з Качанавай, з Крутым, да, наводзіць неяк масты, да, і вот я не кажу, што это вообще магчыма, рэальна, лёгка, там, да, ну, але калі мы думаем у святле гэтага даследавання пра нейкую стратэгію, то атрымліваецца так? Ну, давайте мы дададзім трохі фарб, таму што ёсць жа пытанне хто, а ёсць жа пытанне калі. І вось потым пасля калі мы перайдзем да того, як будаваць гэтыя самыя масты паміж, ну, кім? Паміж Артёмам Бурханом і Качанавай, напрыклад. Ну, яны ж працавалі ў адной структуры, там, чаму не? Ну, вось. Артём Брухан, кіраўнік каардынацыйнай рады, старшыня, і Ігор Сергеенко. Ну. Старшыня этого, ён палаты прадстаўнікоў, да? Хіба так? Да. Вот. Уяўляю сабе мост. Конечно. Да. Я памятаю, што, напэўна, у Іраке есть такі вялікі монумент, дзе яны вось так сыходзяцца саблі, але не сыходзяцца паміж сабой. Это будзе такі мост. Ну, это, ведаеце, это як рылі два туннеля пад Ла-Маншем, адзін з Францыі, другі з Англіі. Дакладней рылі адзін, не сышліся, у выніку прарылі два. Ладно, это жарт, конечно. То бок і кругу стала два асобных. Ну, кожны в сваім туннелі такі. Ну, ладно. Галоўнае, свет у канцы у кожнага ёсць, але туннелі розныя. Да, туннелі ёсць, здаецца. Ладно, Александр, я вас забіў, як звычайна. Конечно. Давайте хацелі дадаць фарбу. Пытанне калі. Калі. І вось 3 тэрміна: 30, 35, 40 год. І 29 з 29 экспертаў 90% кажуць, што да 40-го года, ну, дакладна.
до 35-го кажуць прыкладна 60%, до 30-го 15%. Тут я згруснул, конечно, крыху. Чаго? Вам не падабаецца наша студыя? В 40-м годзе мне будзе 56, Александр. А мне? Не факт, што будзе увогуле, так? Ну, але медыцына рухаецца вельмі хутка. Я, можа, буду з валасамі 40-м годзе. Нормально. Можа, і Лукашенко будзе з валасамі ў 40-м годзе. Вы на это намекаеце? Напэўна, не. Не, ён толькі будзе аддаваць уладу там по меркаванню нейкай колькасці экспертаў, да? Калі медыцына рухаецца для нас вельмі хутка, то для яго яна рухаецца яшчэ хутчэй, мне здаецца. Так што тут працэсы паралельныя. Азімпік, канешне, паўплываў на яго выгляд. Нейкі амерыканскі азімпік. Так, ну калі казаць сур'ёзна, то, канешне, пытанне аб тым, што будзе змена і будзе некая новая ўлада, і трэба размаўляць з чыноўнікамі і элітамі, яно ж базуецца не толькі на тым, што есть нейкі прагноз, і ён дакладны ці недакладны. Увогуле у нас зараз, ну, ведаеце, у нармальнай краіне існуюць эліты, так? І эліты паміж сабой не маналітныя, не так адназначныя, так? І з імі, канешне, магчыма было б размаўляць. Гэта вельмі трудна, напэўна, ўсё ж такі. Але я ведаю, што у нас былі такія спробы, як у АПК, размаўляць з нейкімі элітамі. І Таму задача ставится правильно. Вопрос, как найти такую форму коммуникации, якая бы все ж таки хотя бы на 5% але працавала. Потому что покуль ты посылаешь сигнал, а там, конечно, калі принять твой сигнал, то можно адразу идти ў СІЗАК СДБ. Таму как бы там вось такі дыялог. Але ж гэта не кропка, гэта дарога, гэта па-першае, па-другое, ну, напэўна, будзе ўсё ж такі некае перамір'е на фронте калісьці будзе вызваленне беларускіх палітвязняў усіх, калісьці становішча будзе трохі лягчэй, калісьці у тым ліку і рэжыму будзе патрэбна сувязь з краінамі захада, і тут нужно шукаць нейкія магчымасці, напэўна. Вось такой відос ён выйшаў ва аўторак, і ён, канешне, добра паднабраў, таму што апошнім тыднем я выпускаў такія наўмысна маргіналізуючыя прагляды відосы, і мне было трохі так знерваны трохі быў. І YouTube скампенсаваў вам все гэтыя. Все нормально. 18 тысяч праглядаў, далей больш ідзе, все хорошо. Вось, а сёння выйдзе пра нашага сябра, вельмі цікавыя шапачкі. Пра М'янму, там такі прэзідэнт, які ходзіў, там нейкі нацыянальны, но вельмі смешна. Ввогуле, у Беларусі на апошнім тыдні прыбавілася сяброў, талібы запісаліся. Вот яны ў Маскву раней ездзілі. Насамрэч, яны ў Беларусі ўжо раней ездзілі, але цішэй, проста цішэй неяк. Вот. А цяпер прыехалі ўжо і там у Мінск, і на Слуцкі сырадзельны камбінат, здаецца, да? Вось, і як бы ўжо з талібамі у нас нармальна, і па інтэрнэце разлецеліся мемы, вот паважаныя людзі, а вот ты тэрарыст, як бы са спіса КДБ, да? Вось, яшчэ у нас навіна пра тое, што добрую навіну прывёз з Паўночнай Карэі міністр замежных спраў, які адпачываў там, пра тое, што без віз назрывае з гэтай краінай. Паўночнай Карэі, да. І вот як бы мы ўспрымаем гэта як магчымасць для грамадзянаў Беларусі паехаць без візы ў Паўночную Карэю. Падумайце пра магчымасць грамадзянаў Паўночнай Карэі. Я ўпэўнены, што у 99% грамадзян Паўночнай Карэі няма грошай на білет да Мінска. Так это у іх і права на ўласную ініцыятыву набыць гэты білет няма. Але калі пачынаюцца дзяржпраграмы, калі все ўзгоднена, як вот магчымы адзіны магчымы дыялог беларускіх уладаў з нейкімі прадстаўнікамі апазіцыі. Вы кажаце, што калі па сваёй ініцыятыве прыняць нейкую прапанову дыялога, так все, канец адразу, да? А калі як бы зверху кажуць, ну, пагавары, едь пагавары. Вот Канапацкая, это вот яна як бы ездзіць, размаўляе, да, как бы. Яна, конечно, ў сваім Фейсбуку, але нейкія сігналы дае, і мне здаецца, што это дакладна, конечно, нейкая спецаперацыя, да? І а як вы лічыце, якія сігналы дае нам Канапацкая? Яна такая, типа, ёсць тут у Беларусі ўнутры палітык, які можа прадстаўляць вас, все беларусы, лепш, чым ну, вот гэтая тытульная апозіцыя, і
я нават побач, я вот могу нават Варшаве пабываць. Я так разумею, што яна ў Турцыі фоткалася в адпачынку, як бы таксама. Вось, там нейкія месседжы былі пра нізкіх палітыкаў. Такі вот, я не ведаю, як гэта называецца? Як гэта называецца, калі ідзе дыскрымінацыя не па ўзросце, это эйджизм, да? А па росце, па росце. Ну, як па-англійскі будзе рост? Хейт. Ну, вот хейт есть. Хейтизм? Ну, не ведаю. Можа быць, нашы гледачы ведаюць, карацей, нейкая... Можа, это агульны, прыватны выпадак агульнай дыскрымінацыі па знешнасці, да? Вось, ну, але тым не менш. Ну, вот, як бы мне здаецца, вот пакуль што санкцыянаваны адтуль дыялог, ён выглядае прыкладна вось такім вось крыху здзеклівым чынам, да? Вот. І калі грамадзянам Паўночнай Карэі узгодніць, як, у прынцыпе, грамадзянам там, ну, правда, з Пакістанам і з Узбекістанам складанне атрымалася, але тым не менш. Вось, калі ім згодняць турыстычную праграму і будуць перадавікоў вытворчасці адгружаць, як бы, я не ведаю, на адпачынак, можа быць, таксама на працу. Вось, чым паўночнакарэйскія рабочыя горш за рабочых з Узбекістана? Яны, канешне, хутчэй за ўсё крыху слабейшыя, фізічна, да, тому что там так себе. Есть даследаванне, да? Якое, что, ну, для наших гледачей скажу, что есть даследаванне, гэта вельмі цікава, что вось паўночная і паўднёвая Карэя гэта адзін і той же самы народ, гэта карэйцы. Але яны жывуць ужо колькі 80 гадоў в вельмі розных умовах, і ёсць даследаванне, што у іх розны сярэдні рост і розная сярэдняя вага. Што вось за 80 гадоў людзі змяніліся, што, канешне, там, дзе кормяць лепш, там і лепш, крыпчэйші. Ну, мы ж адкормім іх, все нормально, як бы у Беларусі, дзякаваць Богу, все сваё, коровки, свинки, там вот это вот. Ну, да, як этот мем, да, я вам тут угля привез, мужики, и конь такой, ты привез, да? Вось. Нам подказывает, что это называется лукизм, и я абсолютно згодны. До речі, слово лукизм. Ну, слово цікаве. Ну, конечно, в нашем контексте, да, у беларускім мае цікавыя канатацыі, сапраўды, гэта лукизм. У розных сэнсах. Ну, так вось, атрымліваецца Мьянма, да? Что там, Александр, адбываецца? Прабачце, калі ласка. Мьянма. Так вось, что такое, что вы имени себе моем? Мьянма, мы чамусьці з ей зараз вельмі пачалі сябраваць. Чамусьці. І апошні візіт так званага прэзідэнта Мьянма, так званага ён таму, што у яго не мае такі ж права на трон, як і у Лукашэнкі. Ён такі ж самы дыктатар. Ён 5 гадоў таму военны переворот был, яны змясцілі законную ўладу Мьянмы, то бок яны незаконныя, і ён правёў выбары там, колькі там месяцаў таму, напэўна, парламент, ну, то бок ён такі самы дыктатар, як і Лукашенко. І вось ён прыязджаў до нас і абвешчвалі тое, што мы будзем там зноў ствараць зборачныя нейкія прадпрыемствы МТЗ МАЗа. Самае цікавае, што мы там плануем пабудаваць фабрыку Белвест, банкрута нашага, які тут нарабіў банкрутства, і там пойдзе таксама з дзяржаўныя грошы іх выдаткоўваць Мьянме. І вось, ну, гэта все вельмі падобна да Венесуэлы, а Венесуэле мы страцілі некалькі сот мільёнаў долараў, калі не лічыць, канешне, праблемы з нафтай. Слухайте, ну это все подобно до некой декорации, калі шчыра. Конечно. Не, ну ладно, в Венесуэле мы хотя б пабудавалі нейкія дамы, якія, дарэчы, я бачу, хваліліся іх будаўнікі, што яны перастаялі землетрус. Там быў вельмі жорсткі землетрус, можа, месяца 2 таму, там шмат ахвяраў, але беларускія дамы вот пабудаваны мапідам, стронг. Да. Вось. Але это нават у Мьянмы не дамы, пакуль, я так разумею. Это не дамы, не нафта, да? Ввогуле, ведаеце, просто зараз Мьянма сябруе з Кітаем. Да Китая там значна бліжэй. Навошта мьянмійцам купляць беларускі абутак, калі ёсць кітайскі абутак? Ну, вельмі цікавы вопрос. Но не ў гэтым справа. Справа ў тым, што гэты дыктатар мьянмійц з Мьянмы, Мьянмарскі, ён кантралюе зараз толькі 21% тэрыторыі. Той бок
там жыве, конечно, значна больш людзей, ён кантралюе там крупныя гарады, трасы паміж гарадамі, але вось себе уявіце, што гэта чалавек, які кантралюе, калі б гэта было ва ўмовах Беларусі, гэта было бы прыкладна Мінская вобласць, трохі болей. А все астатніе гэта паўстанцы. І ён бомбіць тэрыторыю сваёй краіны з дапамогай вось гэтых авіабомб. Яны лётаюць і бомбіць. Уявіць себе, што ён сядзіць у Менску і бомбіць Гомель. І вось такім чалавекам мы зараз падпісваем нейкія пагадненні. Ён, конечно, непрымальны ва ўсім свеце, але мы з імі збіраемся што-то рабіць. Эканамічна, конечно, гэта ўвогуле бессэнсоўна. Гэта калі ўсё будзе дрэнна, ён прайграе вайну, і все нашы інвестыцыі будуць выкінуты. Калі ён выйграе, то сябраваць ім будзе з найбліжэйшым суседам, з Кітаем, а не з намі. І гэта ўсё роўна азначае, што у нас там нічога не будзе. Не, ну сябра майго сябра, мой сябра. Але ж не за грошы. Мы сябруем з Кітаем, Янма сябруе з Кітаем, значыць... Не працуе, ведаеце, Еўразвяз сябруе з Кітаем, а мы не сябруем з Еўразвязам. Вот шкада. Вот шкада чамусьці. Чамусьці это не працуе ва ўсе бакі, да? Ну, можа быць, гэта пачатак вялікага сяброўства всепагоднага. С Мьянмай патрэніруемся і адразу з Еўрасаюзам. Так. Вот калі Кітай скажа Лукашенко, хаця не, Кітай жа казаў шмат разоў Лукашенко, што трэба сябраваць з Еўрасаюзам. Часам нават дасылалі сваіх даволі ўплывовых чыноўнікаў для того, каб паразмаўляць пра тое, што трэба сябраваць з Еўрасаюзам. ЗРУ прыехала ў Маскву, каб паразмаўляць. Яшчэ адна цікавая тема, дарэчы. Вельмі так. Я себе уявляю, як яны там размаўлялі. Ведаеце, ну, скончым з Кітаем і Еўразвязам. Канешне, і, канешне, гэта не падобна, калі бы Лукашенко падпаркоўваўся Кітаю, то, канешне, ён бы так себе не паводзіў, мы бы сябравалі з Еўразвязам, бо Кітай сябруе і гандлюе з усімі краінамі, з якімі не знаходзіцца ў такіх наўпроставым нейкім процівстаянні і так далей. Таму вось такі будзе відос пра тое, што такое Мьянма, як мы там страцім грошы. Ну, апошні відос выйдзе ў нядзелю, дзякуй Богу, я ўспомніў, аб чым відос, аб тым, што 1% крэдыт іпатэчны ад Беларусьбанка, гэта не тое, каб падман, але гэта такой маркетынгавы ход, за якім стаіць шмат чаго цікавага, і які, канешне, зараз выглядае як, ну, вельмі непрыгожа выглядае. Вось я там разбіраю, што стаіць за гэтым 1%, як падымаюць цэны. Александр, выглядае якраз прыгожа. Ну так. Вот лічба ў 1% крэдыта. Калі вам кажуць, шановны сябры, што вам выдадуць крэдыт на жыллё пад 1%, ну трэба з рукамі адрываць, бегчы і браць гэты крэдыт. Конечно. Але... Ёсць падрабязнасці. Дробным шрыфтам у дамове, да? А падрабязнасцях у нядзелю, таму што вельмі цікава паразмаўляць, што ж там з ЦРУ. Да, сапраўды, мы, сябры, ўжо 25 хвілінаў размаўляем пра вось, як бы гэта сказаць, пра ўнутрана. Ну, гэта важна, але ёсць і знешні контур. На знешнім контуры у нас прыязджаў дырэктар ЦРУ ў Маскву, прыехаў неспадзявана. Там, канешне, былі класныя навіны пра тое, што ЦРУ і ўвогуле амерыканскае кіраўніцтва папрасіла украінцаў не бомбіць Маскву і Санкт-Петербург на час візіта дырэктара ЦРУ, таму што не вераць амерыканцы ў сілу расійскіх супрацьпаветраных сістэм. Ну, яны тэлевізію глядзяць. В прынцыпе, да. Пуцін верыць, а дырэктар ЦРУ вот, можа быць, ведае, таму што ведае, чым бомбяць там, як бомбяць. Вось. Але мне было цікава, што некаторыя украінскія медыі напісалі, і што Масква паабяцала, Крэмль паабяцаў не бомбіць Кіеў 2 дні вось на час гэтага візіта. Ну і учора ўсё гэта скончылася. Учора было ў Кіеве 11 паветраных трывог за дзень, і агулам это працягнулася 14 гадзінаў. Ну, то бок часцей бы прыязджаў дырэктар ЦРУ у Маскву, але прыязджае ён, ну, раз на... Апошні раз быў у 21 годзе, карацей, дырэктар ЦРУ 5 гадоў таму папярэджваў, што нельга нападаць Расіі на Украіну, што будуць непрыгожыя наступствы. Но нас цікавіць тое, што дырэктар ЦРУ з'ехаў з Масквы і адразу туды паляцеў Лукашенко, які верыць у сілу
расійскай супрацьпаветранай абароны. І гэта адбылося яшчэ на фоне выказванняў Джона Коула, які кажа, што сапраўды Лукашэнку выкарыстоўвалі амерыканцы, мелі жаданне выкарыстаць як нейкі канал перамоваў з Пуціным. І я бачу нейкую взаемасувязь паміж гэтым, да, то бок прыязджае дырэктар ЦРУ, з ім адбываюцца нейкія перамовы, можа быць непрыемныя, цалкам можа быць, правда? Для Крамля я маю на увазе, не для дырэктара ЦРУ. Можа быць не так. Бо як амерыканцы размаўляюць з Пуціным, мы, на жаль, ведаем, і там нашмат больш нейкага піетэту да Расіі. Да, я не ведаю, адкуль яны яго бяруць, яны там далёка, ім Расія, медведзі, балалайка, карацей, это все, да, і Трамп расшаркиваецца перад Пуціным і павесіў яго партрэт у Белым доме як бы у сябе там, і гэта все, канешне, даволі дзіўна выглядае з нашага боку. Але, допустим, што былі перамовы нейкія непрыемныя, што дырэктар ЦРУ расказаў Пуціну пра сапраўдную сітуацыю на фронце, напрыклад. Яму, канешне, не паверыў, я думаю, але тым не менш. І Лукашенко адразу леціць у Маскву. Як вы думаеце, Александр, якія інструкцыі ён там атрымлівае? Гэта яны дамаўляюцца пра тое, што далей казаць Джону Коулу, калі ён наступным разам прыедзе, як бы ўзгадняюць гадзіннікі, ці это проста восень прыйшла, даўно не ездзіў, трэба пра крэдыты паразмаўляць там. Недавно Турчын прыязджаў. Дзень нараджэння хутка ў Лукашэнкі. Вельмі хутка, да. Наўрад ці ён хоча у Маскве яго адзначыць. Але тым не менш, Турчын прыязджаў, пра газ размаўляў у Газпроме, да. Можа быць... У меня есть теория, зусім дзікая тэорыя. Дзікая? Хотите, дзікая тэорыя? Хочу, Александр. Успрымайце гэта як фантазію. Ведаеце? Так. Агульным месцам зараз у разважаннях нейкіх такіх военно-палітычных, а я не з'яўляюся военным аналітыкам, таму тэорія будзе выключна дзікая і фантазійная. Агульным месцам з'яўляецца наступнае. Пуцін прайграе ва ўкраіне, і яму патрэбны нейкі новы крок, нейкі новы вброс. Гэта азначае, што ён адзін з магчымых і такі самы магчымы варыянт – гэта напад у нейкім выглядзе на адну з краін Балты. У маіх вачах гэта, канешне, Латвія, таму што калі пачытаць і беларускія, і расійскія СМІ, то няма горшых нацыстаў, фашыстаў, чым латвійцы. І па нейкім супадзенні менавіта ў Латвіі вялікая колькасць рускамоўнага насельніцтва, пашпарты неграмадзянаў. Вось гэтыя людзі, якія не хочуць вучыць латышскую мову, прынцыпова ўжо 35 гадоў не хочуць. Жывуць в Латвіі, не вучаць латвійскую мову. Вось, то бок іх, канешне, трэба ратаваць. Абараняць, да, ратаваць ад вось гэтага всего нацызму. Так, але ж как бы наступ на Рыгу, ён можа адбывацца без Лукашэнкі. Можа і з Лукашэнкам, дарэчы. Калі себе уявіць як мэту, опять вось гэтыя землі, якія не сыходзяцца, да? Сегодня логотип праграмы. Раптам калі-небудзь сыйдуцца. Вось. Калі себе уявіць мэтай не Латвія, напрыклад, Сувалкаўскі карыдор, то можна себе уявіць такую размову ў Крымле, выключна фантазіі. Што прилетел этот самый ЦРУ, сказаў, ні ў коем разе. Прилетел Лукашенко, сел, так что мы нападаем на Сувалкі ці не нападаем? Ось такая інструкцыя. Пасля размоў з амерыканцамі, што мы вырашылі? Мы ідзем туды ці не ідзем туды? Амерыканцы сёння вуснамі Трампа заявілі, што ім пофігу, ці нападзе Пуцін на якую-небудзь еўрапейскую краіну НАТО. Цікавае супадзенне. Але гэта... Слушайте, это не смешна. Я, конечно, это не смешна, да. Не смешна, да. Але гэта зменіць, калі гэта так адбудзецца, то гэта зменіць увесь просто расклад у рэгіёне. І гэта
Не, ну так я так разумею, што калі мы кажам пра нейкую атаку, увогуле ва ўкраіне кажуць ужо, што вайна можа і да 2030 года працягнуцца, і мы кажам пра атаку, якая адбудзецца нейкім бліжэйшым часам. Это значит, што Расіі давядзецца ці там ізноў спадзяюцца на пабеданосную кампанію за 3 дні да Рыгі, да, і давядзецца ваяваць хутка тут, і ну а там як ідзе, вось, ці як бы на 2 фронта, вот тут вот і вот тут вот. І для Беларусі это, канешне, азначае тое, што вайна ўжо з усіх бакоў. Як бы вот, ладно, Расія, ну, не ладно, дарэчы, доўгая мяжа з Украінай, і яшчэ вот на поўначы, да, то бок вся беларуска-латвійская мяжа апынаецца таксама ў зоне вайсковых дзеянняў, ужо не так шмат межаў, дзе няма вайны. Ну, мы з вами Украіны, дзе няма вайны. Нейкі фантазійны сцэнар, так, але ж как бы трэба дзьмуць. Як вы как бы распавядаеце, так ён не выглядае такім ж неверагодным. Адзінае, што я на месте Пуціна я бы не рызыкаваў, таму што калі зараз мы кажам, ну, я себе уяўляю, што прыкладна к 30-му году у яго будуць вялікія праблемы ўнутры краіны, так, то, канешне, вось такі напад, ён паскорыць гэтыя праблемы, таму што ніякай перамогі хуткай не будзе, таму што мы ведаем, што, канешне, Еўропа 4 гады ўжо рыхтуецца, і ў Еўропы ёсць Украіна. Украіны ёсць вельмі такі вялікі досвед барацьбы з рускім светам, і Украіна частка Еўропы зараз. Як бы, што б там не было ўнутры Украіны, але той досвед, які яны атрымалі за апошнія 4 гады, ён будзе вельмі карысны, і таму нічога не будзе проста. Таму, калі нападзе, то гэта толькі паскорыць падзеі у Крэмлі. Сябры, цалкам магчыма, што сапраўды пра гэта размаўлялі. Гэта можа не быць жартам. Кіраўнікі ЦРУ і ФСБ, з Пуціным Рэдкліф не сустракаўся, але абмяркоўваў там на іншых узроўнях, і калі ў 21 годзе папярэдні кіраўнік ЦРУ прыязджаў папярэджваць Расію ад нападу на Украіну, то, магчыма, у 26-м гэты візіт здарыўся, каб папярэдзіць пра чарговую катастрафічную памылку, якая з Крэмля цалкам магчыма выглядае зусім не як памылка, а выглядае як нейкі рэальны план па пераключэнню ўвагі там і гэтак далей. Ну што, можам дабрацца да Сергея Ціханаўскага, і, уласна, не толькі да яго, а да ўсё ж такі пытання, якое я паставіў у сярэдзіне нашай праграмы, да? Вось калі Сергей выйшаў, я памятаю, было шмат спадзеваў на тое, што ён увальецца, узначаліць, дасць нейкую новы вайб нейкі, да, і здавалася, што ён сам хоча гэтага. Ён сустракаўся, напрыклад, з журналістамі ў Варшаве праз некалькі дзён пасля вызвалення. Прыехаў з Вільню ў Варшаву, і ён казаў пра тое, што трэба сабрацца ўсім у адзін кулак і вдарыць нарэшце. Ён, дарэчы, тады і збор абвяшчаў вось на гэты удар адным кулаком, там, і гэтак далей, і гэтак далей. Праблему, якую бачылі тады журналісты, што гэта мусіў быць кулак пад кіраўніцтвам Ціханаўскага. То бок, у прынцыпе, тое, у чым абвінавачваюць сёння хейтары беларускіх медыяў, беларускія медыі толькі з іншым знакам. Вот яны абвінавачваюць нас у тым, што нас всіх набыл офіс там. Як бы давайте падумаем, а калі б нас всіх набыў Ціханаўскі. Это было б неяк бы адрознівалася ад таго, у чым, што значыць плохо. Як бы, да, што падаецца як дрэнна. Ну, ўжо не кажучы пра тое, што ніякі офіс нікога як бы не набыў. Да? І вот Ціханаўскі, які, здаецца, хацеў аб'яднаць усіх вакол сябе, зрабіць нейкі кулак і як бы гэтым кулаком біць. Ён нешта все ж таки зрабіў не так. І ў выніку цяпер ваюе са сваімі фактычна. Да? Я ж кажу, давайте вынесем за дужкі яго канфлікт з Вольгай Такарчук. Я не слухаў
што яна казала ў эфіры Еўрарадыё, кажуць, што перагнула і перагнула моцна. Да. Таму, ну, але жывы эфір, як бы чалавек эмацыянуе там і гэтак далей. Не хачу гэта ўлазіць, але вось для мяне пытанне важнае, так што мусіць рабіць палітык, каб вакол яго такі сабраліся? Вот, каб вакол яго сабраўся кулак і пачаў эфектыўна неяк дзейнічаць. Ну, палітык, ён жа фактычна, ён што робіць у мірны час? Ён аб'ядноўвае людзей вакол сябе. Гэтыя людзі пачынаюць працаваць камандай, там недзе знаходзяцца грошы нейкія, там унёскі, не ведаю, нехта валанцёрствам, да, там друкуюцца лістоўкі, там ідуць агітацыйна праца ідзе, там выступы на тэлебачанні, вот это вот все пачынаецца, як бы, і все, палітык становіцца палітыкам. Вось, у нас гэтага няма, і спадзевы на Ціханаўскага, мне здаецца, чым вот далей ён вядзе сваю медыйную актыўнасць, тым, на жаль, гэтыя спадзевы на тое, што ён неяк аб'яднае, ну, знікаюць, таму што не аб'ядноўвае. Вот. Як, на вашу думку, Александр? Я не ведаю, ну як тут задаць пытанне, дзе ён павярнуў не туды? Может быть, ён не павярнуў не туды яшчэ з вашага гледзяшча, да? Гледзячы на тое, што ён, я ж сидзеў, калі ён працаваў блогерам в Беларусі, но гледзячы на тое, што ён тады рабіў, мне падаецца, што гэта чалавек такога натоўпа. Чалавек, калі вось трэба ўзначаліць нейкі натоўп, некую хвалю, то ён можа гэта зрабіць. Мне калі я паслухаў Северынца на канферэнцыі Новай Беларусі, ён мяне таксама ўразіў менавіта ў гэтай, как бы, у гэтай форме, што гэта чалавек, які вось вулічны лідар. Лідар плошчы. Так, лідар плошчы, які можа прамаўляць вельмі простыя рэчы. Ціханаўскага з Северынцам і залівалі на першых, я думаю, яшчэ днях, этапах фарміравання пратэстаў. Вось, а у нас зараз плошчы няма і ў перспектыве. Няма ніякай плошчы, таму гэта чалавек, які, ведаеце, ну, як гулец не ведаў футбол, а тут гуляюць шахматы. А яму ахвота футбол гуляць, а футбола няма. І вось ён не можа себе знайсці. Ну, зразумела, што гэта так. І таму, ну, на жаль, гэта будзе пакуль, тут яшчэ другая частка, пакуль мэта недасягальна, ведаеце, вось чаму Петрухін мочыць усіх, как бы, іншых, так? Таму што ён разумее, што тое, што ён рабіў раней, мачыў беларускіх чыноўнікаў у Беларусі, зараз для яго недасягальна. І таму ён выбірае дасягальную мэту. Адзінае, што ён, у прынцыпе, добра ўмее, это мачыць. Конечно. В прынцыпе, скіл карысны. Зразумела. Бульдозерны такі блогер, як бы, да? Вот. Так. Ну, вось ён выбірае мэту, якая для яго дасяжна. І працуе ў гэтым напрамку, у яго есть 1000-1500 упэўненых яго такіх паслядоўнікаў. І, напэўна, у Ціханаўскага тое ўжо будзе там 3000 упэўненых гэтых самых, якія будзе за ним. Але все это зразумела, што ператвараецца ва ўнутраную такую разборку. Хто мы друг другу? Гэта цікава толькі ўнутры. Гэта ніяк не цікава звонку. І з Беларусі мы ўсё роўна выглядаем все нечым адным. Для беларуса, які не сачыць за падзеямі штодзённа, не слухае і не ведае розніцы паміж Кнаровічам і Латушкам, мы ўсе адно. І Зінон Станіславович Пазняк адно, і Светлана Юрьевна Ціханаўская адно. Мы ўсе некая адна сущнасць. Апозіцыя. Да, апозіцыя. Да, мы такая адна сущнасць. І я себе не выключаю з гэтай істоты. Вось. Калектыўная. Гэта, конечно, калектыўная істота. І тое, што там внутры, как бы, органы паміж сабой нешта робяць, гэта все не цікава. Вось. Што цікава? Ведаеце, вернемся до таго, аб чым мы казалі ў пачатку. Мы себе павінны ўявіць магчымы беларускі транзіт. Магчымую опцыю. І адказаць себе на пытанне, а вось беларускі палітык сёння, як он можа ўплываць на хуткасць транзіта, на тое, каму будзе перададзена ўлада, на тое, што будзе адбывацца. І калі мы паставім пытанне вось так, ну, гэта спосаб будаваць стратэгію. Ты глядзіш далёка наперад і з тых падзей, які найверагоднейшыя, адказваеш себе на пытанне, што трэба рабіць сёння. То у нас застанецца вельмі нешмат варыянтаў. Адзін варыянт.
гэта строіць суадносіны з міжнароднымі структурамі, чым займаецца офіс, добра ці дрэнна, но займаецца, і, магчыма, зараз будзе займацца Маша Калеснікова, выглядае, што так. Гэта адзін варыянт. А другі варыянт, яго на стале няма ввогуле, таму што все астатняе не працуе. Не працуе вызвольнае войска, немагчыма яго пабудаваць, каб сапраўды нейкія беларускія дабравольцы вызвалялі краіну. Немагчыма нейкія, ведаеце, нават ідэалагічныя рэчы. Вось то, во што я верую, в то, што нам трэба праект некай будучай Беларусі, зразумелы план рэформу, зразумелая візія, куды мы рухаемся у бок Балгарыі ці Фінляндіі, ці Швейцарыі, ці Нідерландаў, бо гэта вельмі розныя мадэлі, вельмі розныя краіны. Трэба аб гэтым размаўляць зараз, таму што калі будзе час, у нас не будзе часу аб гэтым размаўляць. Можна ў бок Іспаніі, калі ласка, рухацца. Можна. Ну, так чыста, ведаеце. Па вайбу. Да, вот. Окей. Ну, ладно. Іспанія. Запісаў, у каго яшчэ ёсць такія... Які прапановы. Магчыма, вось такое візіянерства аб тым, якой павінна быць краіна, якая, але пабудаваная на лічбах і на веданнях, магчыма, ён таксама. Магчыма, як опцыя для сённяшняй працы. Ніякай трэцяй опцыі я не бачу. І таму у нас вось, усяго вось два магчымых рухання ў накірунку. І заўважце, што ў абодвух гэтых напрамках, якія таксама вельмі такі неустойлівыя, няма, не тое, што няма канкурэнцыі, а магчыма, няма нагод для спрэчак. Вось калі мы кажам пра візію Беларусі, так не шмат зроблена, каб адказаць звычайнаму беларусу на пытанне, а будзе армія якая будзе? Кантрактная ці не? А вось суадносіны з землёй, у нас будзе прыватная земля, будзе прадавацца, ці яна будзе дзяржаўная? А як зрабіць пенсійную рэформу, якая каштуе $40 мільярдаў? І вось адказаў на гэта пытанне, а тым больш адказаў на гэта пытанне комплексна, у нас не тое, што няма, частка ёсць, частка няма, але мы іх не прасоўваем, не займаемся гэтым як штодзённай працай. І вось гэта мог бы рабіць беларускі палітык. Мне падаецца, што ў гэтым был бы сэнс, але толькі ў гэтым. Всё астатняе гэта бойка паміж сабой. І калі Ткачук пераможа Ціханаўскага, нічога не адбудзецца. І калі Ціханаўскі пераможа волю Ткачук, то таксама нічога не адбудзецца для будучай Беларусі. І наша ніва з Еўрарадыё, мне здаецца, як працавалі, так і будуць працаваць, не гледзячы ні на якія наскокі, ні з якіх бакоў. Ну, так, канешне, так. Сябры, скончыць я хачу наш стрым, і гэта пойдзе, ў прынцыпе, нармальна ў дугу, як бы сказаць, думкамі. Думка Ярослава Бекіша, якую я прачытаў яго ў Фейсбуку. Ён задае такое пытанне: мы сапраўды упэўненыя, што трансляцыя ўсяго таго, што мы разам транслюем на Беларусь апошнія гады, там неабходная і карысная. Гэта вось якраз пра гэтыя срачы, пра высвятленне адносінаў. Яму ў каментарах адказваюць, што ўвогуле, канешне, в нармальнай краіне, з нармальнай палітыкай, з нармальнай грамадскай прасторай гэта ўсё прысутнічае. І людзі глядзяць на гэтых лідараў меркаванняў, якія смела ідуць у прэсу са сваімі жарсцямі, са сваімі амбіцыямі, выказваюць нейкія ідэі. А я думаю, што, канешне, ўсё мусіць пачынацца з ідэяў. Вот калі б Ціханаўскі выйшаў з нейкай пачкай ідэяў і сказаў: давайте вот будем рабіць того, сяго, вот это мае сэнс, вот это мае сэнс, да? Вот так вот, калі мы будем рабіць, мы дойдзем вот сюды, вот так вот, калі мы будем рабіць, мы дойдзем вот сюды. Я думаю, што не спатрэбіліся б сустрэчы з медыямі і арганізацыя нейкага штучнага кулака вакол сябе. Самі бы паглядзелі бы на гэтыя ідэі, падумалі бы, што яны адпавядаюць у прынцыпе дзейнасці і мэтам і запыту, да, і актывістаў там, дыяспары, і людзей унутры Беларусі, і саміх медыяў, і далучыліся б, да. Але вось гэтага, на жаль, няма. Няма ідэяў, ёсць пытанне, ці сапраўды трэба вось гэта ўсё выліваць сёння у сітуацыі, калі улады працуюць па прынцыпе падзяляй і валадар,
да выліваць на головы беларусаў, да, які ўжо у калоніі казалі, так кшталт, ведаеце, нешта маргарын пацёк. Маргарын пацёк. Давай сябры сачыць за сваім маргарынам. Трымайце яго ў холадзе. Да. Александр Кнарович, блогер, быў у студыі Еўрарадыё. Мы абмяркоўвалі важныя падзеі з эканомікі, з палітыкі Беларусі і свету. Сябры, сустрэнемся праз тыдзень. Падзеі адбываюцца, таму безумоўна будзе нам пра што паразмаўляць. Дзякуй, вялікі Александр. Дзякуй, вялікі Павел, і да пабачэння, сябры.